Дзень добры, шановное панство! Вёска Барань. А знаходится гэтая вёска Барань у Барысаўскім раёне Мінскай вобласці былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, у нас на Беларусі ёсць паселішча з такой назвой, а яшчэ пад Оршай. А вось ёсць і речка пад Оршай, Барань, прыток Дняпра. Ну, навукоўцы кажуць, адкуль пайшла такая назова, яны яшчэ пакуль не высветлілі. Так што наперадзе, пажанае панства, нас чакае яшчэ разгадка гэтага таямнічага слова барань. Ну, а пакуль навукоўцы сціраюць пот з ілбоў, што выступіў ад думак высокіх і вялікіх, мы давайте заглянем, што тут ёсць цікава. Наперад! Пра гэту вось вёску Барань, пажанае панства, існуе вельмі цікавае адно паданне. Вось расказваюць, што калісьці тут на гэтым месцы быў вялізны горад, у якім, значыць, было 12 храмаў. Тут быў вельмі добра развіты гандаль. Ну і вось гэты горад зваўся, кажуць, Залаты Баран. І ён быў знішчаны падчас нейкай вайны. Ну і яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя тут вось былі людзі, якія паказвалі межы гэтага горада. Тут яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя былі відаць вось штучныя канавы, былі відаць падмуркі, тут былі вось яшчэ заросшыя калодзежы. Ну і адзін такі заросшы калодзеж тут былі раскапалі і знайшлі ў ім залаты пярсцёнак. А вось за вёскаю Барань у бок вёскі Высокі бераг, там былі у 19 стагоддзі ў сярэдзіне знайшлі скарб. Вось залатых рэчаў і каштоўных камянёў. Вось, пажанае панства. І вось гэта ўсё ёсць у апытальных лістах, якія сёння захоўваюцца ў архіве Акадэміі навук Рэспублікі Беларусь. Так што навукоўцам тут, паважанае панства, ёсць пра што падумаць. Пра тое, што людзі, пажанае панства, тут жывуць даўно, сведчыць і гарадзішча старажытнае, якое знаходзіцца вось недзе ў кіламетры ад вёскі, у бок вёскі Майсеяўшчына. Самыя першыя пісьмовыя ўзгадкі пра гэту вёску Барань вось адносяцца да пачатку 16-го стагоддзя. Вось, ну і тады на пачатку 16 стагоддзя вось Барань гэта быў цэнтр маёнтка тут. А належаў гэты маёнтак тады вось на пачатку 16 стагоддзя знакамітаму чалавеку вось зямлі нашай беларускай Канстанціну Астрожскаму. Гістарычная даведка. Астрожскі Канстанцін Іванович нарадзіўся каля 1460 года. Памёр у жніўні 1530 года. Дзяржаўны і ваенны дзеяч Вялікае княства Літоўска з роду князёў астрожскіх. Найвышэйшы гетман Вялікае княства Літоўска і адначасова маршалак Валынскай зямлі, кашталян Віленскі, ваевода Троцкі, стараста Браслаўскі, Вінніцкі, Луцкі.
У 1496 годзе абараняў Роўна ад татараў, а ў 1497 годзе адбіваў татарскі напад на Валыні. У час чарнаморскага паходу караля Польшы Яна Ольбрехта разбіў каля Ачакава войска хана Махмед-Гірэя. За атрыманыя перамогі у канцы 1497 года прызначаны найвышэйшым гетманам Вялікага княства Літоўска. У пачатку вайны маскоўскай дзяржавы з Вялікім княствам Літоўскім у 1500 годзе узначальваў войска Вялікага княства Літоўска. Пацярпеў паражэнне ў бітве на Вядрошы і патрапіў у маскоўскі палон. У 1507 годзе уцёк з маскоўскага палону. У 1508 годзе змагаўся супраць татарскіх нападаў, атрымаў перамогу ў Вішнявецкай бітве. У вайне маскоўскай дзяржавы з Вялікім княствам Літоўскім, якая пачалася ў 1512 годзе, кіраваў войскам літвінскім. І ў 1514 годзе з гэтым войскам пад Воршай атрымаў бліскучую перамогу над маскоўскім войскам. Актыўны абаронца праваслаўя, будаваў праваслаўныя цэрквы на Беларусі і Украіне. Карыстаўся вялікім аўтарытэтам у вялікіх князёў Вялікага княства Літоўска. Сучаснікі высока цанілі Канстанціна Івановича Астрожскага. Канстанцін Іванович Астрожскі, ён выйграў 64 бітвы, уяўляеце? Ён пахаваны вось у Кіева-Пячорскай лаўры. Ну і Канстанцін Іванович Астрожскі, ён у Вялікім княстве Літоўскім быў галоўным апекуном праваслаўнай веры. Ён вось шмат будаваў праваслаўных храмаў, і вось у Вільні ён збудаваў Свята-Троіцкую праваслаўную царкву, царкву праваслаўную Святога Мікалая. І, дарэчы, вось гэтую царкву Канстанцін Астрожскі ў Вільні збудаваў у гонар перамогі над маскоўскім войскам у бітве пад Оршай. Дарэчы, вось у гэтым годзе восенню спаўняецца 500 год гэтай бітве пад Оршай, якая залатымі літарамі упісана вось у гісторыю нашага беларускага войска. Гэта слава і гонар нашай беларускай арміі. Што, паважанае панства, тут рабілася ў часы Канстанціна Астрожскага, вось гэта мне невядома. Ну, вядома толькі тое, што вось падчас 13-гадовай вайны з маскоўскай дзяржавай, якая пачалася ў 1654 годзе, гэтая вёска Барань, вось у адрозненні ад шматлікіх іншых вёсак ўсходняй Беларусі, не была знішчана. Ну, а ўся справа ў тым проста, што Барань знаходзілася ў баку ад асноўных шляхоў і ў баку вось ад ваенных дзеянняў. Гэтая вось 13-гадовая вайна з маскоўскай дзяржавай скончылася ў 1667 годзе, а праз 3 гады ў 1670 годзе быў праведзены інвентар барысаўскага староства, куды ўваходзіла вось і Барань. Ну, на той час, вось, у 1670 годзе Барань гэта было мястэчка. Барань мела статус мястэчка. Тут было 24 дымы ў гэтым мястэчку. Была рынкавая плошча вялікая, на якой стаяла Свята-Пакроўская царква. А таксама там было 7 пляцаў. Ну, гэта 7 двароў было на гэтай плошчы. Ну, і ад плошчы гэтай рынкавай тут адыходзілі 3 вуліцы. Одна вуліца была Полацкая, шла на Полацк, другая вуліца была Барысаўская, на Барысаў, і третья вуліца Лукомская, на Лукомль. Ну і Лукомская вуліца тады была самая вялікая, на ёй стаяла аж 9 двароў. Сюди гора, туди гора, проміж тими горочками світила зора. Проміж тими горочками світила зора. То не зора, зірка молода, з легенькими ветерками по водою йшла. З легенькими ветерками по водою йшла. До води козачка
далеко нього воде. Ну, а что за люди тут жили, пажане панство, в местечку Барань в 1670-х годах? То белорусы тут жили, с белорусскими прозвищами люди жили. Тут были такие прозвища тады: Пяткович, Сашкович, Радкович, Карпович. И тут жил еще тады гэты Янка Свирка, Карп Пригожы и Василь Пак. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай, які ажыццявіла Расія і Прусія ў зговары з прадажнай арыстакратай Рэчы Паспалітай у 1793 годзе, Барань патрапіла ў расійскую імперію. Ну, а пасля трэця падзелу Рэчы Паспалітай, які адбыўся ў 1795 годзе, Вялікае княства Літоўскае наогул знікла з мапы свету. Ну і праз год, у 1796 годзе, российская императрица Катерина II выдала один вельми таки цікавый указ. Значится, что впредь Великое княжество Литовское называть только Белой Русью, а жители ее называть белорусами, чем мы на века их привяжем к России. Замерить силой белорусов невозможно, поэтому эту миссию мы возложим на русского чиновника, русского учителя и русского попа. Пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Барань яна ўваходзіла ў Барысаўскі павет Мінскай губерніі. Ну і уже з 1800 года Барань пісалася ва ўсіх паперах не як мястэчка, а як сяло. І ў 1848 годзе у сяле Барань было недзе трошки больш за 30 двароў толькі. Ну і тут па завядзёнцы старой праводзілі кірмашы 2 разы на год, гэта на Троіцу і на Пакровы. Тут стаяла Пакроўская царква ў Барані. Ну і збудавана она была як уніяцкая гэтая царква, ну але калі ў 1839 годзе уніяцтва было забаронена, то баранскую царкву перевялі ў праваслаўе. У сярэдзіне 19 стагоддзя тут у Барані была адкрыта царкоўна-прыходская школа. Она стаяла якраз насупраць царквы, вось тут, а царква стаяла на гэтым самым месцы. Гэтае месца ў народзе па сёння завуць Цвінтар. Вось вакол гэта былі ўсё старажытныя могілкі тут. Ну і у баранскі прыход уваходзіла 22 вёскі. Гэта каля 3000 прыхажан. Ну, але вось, калі сюды прыйшлі бальшавікі, то царкву яны закрылі і перабудавалі яе пад клуб. І ў царкве тут быў клуб. Ну, але калі пачалася Другая сусветная вайна, то мясцовыя жыхары зноў гэты клуб перабудавалі пад царкву. І тут, вось, у гэтай царкве яны маліліся Богу, каб хутчэй скончылася вайна, каб з вайны жывымі вярнуліся іхнія браты, бацькі, сыны, мужы. Ну і царква гэта згарэла падчас Другой сусветнай вайны, яе спалілі тады партызаны. Дарэчы, захаваўся вось фотаздымак той царквы. Вось так яна выглядала калісьці. Ну, сёння на месцы вось той колішняй царквы Святапакроўскай тут будуецца новы праваслаўны храм.
у Баране было вось дзве царквы. Адна Святапакроўская царква знаходзілася ў вёсцы, а вось адразу за вёскай на могілках вясковых знаходзілася другая царква. Яна была асвечана ў гонар святога Ільі Прарока. Будавалася на пачатку таксама як уніяцкі храм, вось які Святапакроўская. Ну, а пазней уже она стала праваслаўнай. І вось та царкоўка была драўляная таксама, і яна прастаяла аж до 2000 года. Ну, а у 2000 годзе вось замест той драўлянай царквы на могілках тут забудавалі новую гэтую царкву і асвяцілі яе ўжо па-новаму. Не ў гонар святога Ільі Прарока, а ў гонар святапакутніка Георгія Пераможца. Тут у Баране было дзве праваслаўныя царквы, ну і мясцовыя жыхары, яны хадзілі ў храм вось Божы хрысціянскі, але і не забывалі на тое, што пакінулі продкі паганцы, ну, язычнікі. Ну, у нас на Беларусі і колісь, і сёння святкавалі, святкуюць як бы, ну, і хрысціянскія святы, і паганскія святы. І вось тут у Баране, расказваюць, быў вельмі такі цікавы абрад адзін паганскі. Вось калі доўга не было дажджу і была засуха, то мясцовыя жыхары збіраліся ўсе, бралі мак, які быў асвечаны у царкве на Макавея, і з малітваю абыходзілі ўсе калодзежы па вёсцы і сыпалі туды гэты мак. І кажуць, што недзе праз гадзіну набягалі хмары і ішоў дождж і паліваў іхнія агароды. А сёння, паважанае панства, вось калі, не дай Бог, улетку вось засуха, дык уже па-колішняму дождж і не выключаш. Всё, маку няма, мак пад забаронай цяпер у нас. Зараз вось прыйдзеш на Макавей у царкву мак свяціць, дык заарыштуюць і скажуць, дзе браў мак наркаман, а? А колі жа сеялі мак, пяклі булкі з макам, рабілі варэнікі з макам. Калі дзіця, якое бывае, начамі не спала, дык зробяць сусла з мака, пасмокча, спіць сабе ціхенька гэта дзіцятка. Казалі нават колісь такая прыказка была, што ой, спаў добра, як з макаўкаю. А зараз гэтыя наркаманты паз'яўляліся, яка халера, які чорт іх прыгнаў на нашу зямлю. Толькі вось гэтага нам яшчэ і не хапала. А калі вось да вёскі падыходзілі хмары вось цяжкія, значыцца, з маланкамі ды грымотамі, то людзі тады ставалі вось у вароцях з хлебам, з соллю, чыталі малітву, хрысціліся, хлеб-соль сталі на вароты, і хмары, кажуць, гэтыя абыходзілі вёску. І тут у Баране ніколі, кажуць, не было пажараў ад маланкі. Людзі вось жылі з Богам у душы, верылі ў Бога і жылі ў ладу з прыродай. Але вось у 1917 годзе сюды прыйшлі тыя, хто вось знішчаў усё і хрысціянскае, і паганскае ўсё. Яны знішчалі храмы, яны знішчалі святыя крыніцы.
называлі сябе безбожнікамі і ганарыліся яшчэ гэтым. Але, дзякуй Богу, вось прайшлі тыя страшныя часы. І ў 1996 годзе тут у Барані, вось у хатцы такой звычайнай, адкрылі царкоўку Свята-Пакроўскую. На ўскрайку вёскі, пажанае панства, вось ёсць святая крынічка. І сюды людзі прыязджаюць з усіх месцаў за святою вадой, а таксама прыязджаюць, каб акунуцца тут у купелі. Сёння ў гэтую старажытную беларускую вёску Барань з'язджаюцца шматлікія паломнікі, таму што вось тут, на ўскрайку Барані, вось каля могілак, у 2002 годзе быў заснаваны жаночы праваслаўны манастыр. І тут вось дзённа і ночна жывуць манахіні і моляцца Богу, каб мы, вось грэшныя людзі, адносіліся да бліжніх сваіх, як да саміх сябе, каб мацавалі веру сваю. І вось гэты манастыр у Барані жаночы, ён асвечаны ў гонар Ксеніі Петербургскай. Достойно есть Ксенія Петербургская, яна жыла ў Петербургу ў 18 стагоддзі. Яна была жонка рэгента царкоўнага хора. І вось калі яе муж памёр, Іван Хведарович, то яна тады адзела яго адзенне на сябе і сказала, што гэта памерла яна, а Іван Хведарович жыве. І прасіла, каб яе вось называлі менавіта так, Іван Хведарович. Ну і яе ўсе, конечно, лічылі за вар'ятку.
Ну і пазней пачалі заўважаць, што вось калі яна заходзіла да якога купца ў лаўку, і ён ёй даваў што-небудзь, то ў яго гандаль пачынаў ісці вельмі добра, і справы ягоныя ішлі ўверх. І яе пачалі запрашаць усе да сябе, даваць ёй адзенне, ежу. Ну, ад адзення яна заўсёды адмаўлялася і хадзіла пазней заўсёды ў чырвонай когці і ў зялёнай спадніцы, альбо наадварот. Ну, а па начах Ксенія Петербургская ішла за горад у поле і там малілась Богу. Вось такая, пажана панства, ёсць вёсачка Барань на Барысаўшчыне. І няхай пан Бог беражэ яе, аберагае нас і дапамагае нам у нашай святой справе. Поспехаў, всім самага найлепшага. Да пабачэння!